Вітаю, сябры. У любимом нашем Еўразвязе сказали, что на развіццё грамадзянскай супольнасці Беларусі дадуць 30 мільёнаў даляраў. Калі палічыць галовы усіх НАУ, ШМАУ і так далей, там набярэцца прыкладна 25 чалавек. Значыць, Алена, Доўнар, яшчэ пару чалавек з маіх мадэратараў, я, возьмем на сябе смеласць, што на сябе мы адцягнем прыкладна 5 мільёнаў даляраў з гэтых. Па справядлівасці ж трэба. Мы ж актыўна ўдзельнічаем у развіцці грамадзянскай супольнасці, у грамадскім жыцці ўдзельнічаем. Таму, мільён мне на мой праект павінен асобна ўпасці. Таму, калі толькі мільён назубіцца, я магу ўзяць у крыптавалюце, не страшна, там будзе курс, калыхацца, там мне не хвалюе. Тут, разумееш, Свифт амаль не працуе, Deutsche Bank не працуе і так далей. Карацей, буду скалачваць каманду. Мільён мы павінны асвоіць, актыўна папрацаваўшы. Так што чакайце навін. Чакаем мільён на мой праект.